Евангелие паводле Лукі. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну ў горад Юды. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе. І напоўнілася Альжбета Духам Святым. Яна ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлённая ты між жанчынамі, і благаслаўлённы плод улоння твайго. Адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася радасна дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй панам. І сказала Марыя: велічае душа мая пана, і узрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае учыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое, і міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і узвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Прыбыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом.